Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Урад поделился планами на 2025 год. Протягнем квітнеть. Правда, чамусьці бюджет не сыходзіцца на добрых $1,5 миллиарда, не дапамагае ему абяцаны рост эканомікі вышэйшымі за сусветныя тэмпамі. І разам з нашым ВУП імкнуцца ўгару і кошты на кватэры, а вось іх увод чамусьці ідзе ўніз. Нягледзячы на самыя жорсткія загады. Дрэнныя навіны і для беларускіх рамеснікаў. Іх якраз сабраліся крыху падрэзаць у даходах. Затое працуе і расквітае дзяржаўная камунарка. Там пачалі вырабляць імпартазамяшчальную ды інавацыйную навінку. Праўда, некаторыя, асабліва спрытныя журналісты звярнулі ўвагу на тое, што навінка не вельмі і новая. Дзесьці мы яе ўжо бачылі. Запарце гарбаты, зрабіце бутэрброд, ці вазьміце цукерку ад гэтай самай камунаркі. Уладкуйцеся ямчэй. Гэта «Атмасфера», і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Поехали! Галушченко расказаў пра планы на 2025 год. Там нічога новага. Усё квітнее, пахне, ды адбываецца дзесьці за межамі разумнага ўяўлення пра блізкія падзеі ў эканоміцы. Але не заўсёды і не ўсюды. Гэтак прагназуючы замежна-гандлёвае сальда, Роман Александрович быў нейкі сціплы. Сочым за руками. Сёлета планавалі зарабіць $900 мільёнаў, а ў 2025 менш за 400. А што здарылася? Тут адказ просты. Хацець мы хацелі, але выйшла за паўгода ўсяго 100 мільёнаў. І гэта яшчэ пашанцавала. Бо наш другі паводле памераў гандлёвы партнёр, Кітай, скараціў закуп беларускай прадукцыі, найперш калію, амаль на 40%. Таму і пастанавілі быць з планамі крыху асцярожнейшымі. І, вядома, бюджэт. Ён у нас не сыходзіцца. Як не лічылі, дзірка $4,5 мільярда. Вось як. Не, вядома, наш міністр фінансаў напружаны, але спакойны і кажа, не ўпершыню, пазычаны. Урэшце, вось гэтыя $4,5 мільярда – гэта ўсяго 1,6% ВУП. Гэта не дзірка, а так, маленькая дзірачка. Ён мае рацыю, гэта менш за норму, устаноўленую для такога дэфіцыту пры ўступленні, напрыклад, у еўразвяз. Там максімум 2%. А калі не расквітнее, калі не складзецца з замежным гандлем, з тым жа Кітаем, ці Расія пойдзе ў разнос пад нагрузкай ваенных выдаткаў. Выглядае, што з планаваннем рызык у нас не вельмі. Але пажывём пабачым, ацэньваць гэты план лепей бліжэй да канца года. А вось што зачапіла маю ўвагу, дык гэта абяцанне расці хутчэй за сусветныя тэмпы. Менавіта так абяцаюць нашыя чыноўнікі. І падманваюць, разлічваючы на вашу некампетэнтнасць. Здавалася б, запланаваныя на 25 год 4,1% росту значна больш за 3,2%, што абяцаюць сусветнай эканоміцы ў гэтым годзе. Мы ж малайцы, расцём жа, на траціну хутчэй. Не спяшайцеся. У нас розная база, розныя стартавыя пазіцыі. Адтуль і некаторыя скажэнні оптыкі. Як выглядае рэальнасць? 4, больш за 3 ці менш? Што, паважаныя гледачы, што больш? 4,1 ці 3,2? Быў у мяне адзін талковы таварыш, які заклікаў ніколі не быць у палоне адносных паказнікаў. Што маецца на ўвазе? Калі вы параўноўваеце кілаграма з кілаграмамі, памыліцца вельмі цяжка. А вось з адсоткамі ўсё зусім не так. Давайце ўспомнім, колькі ў нас ВУП на чалавека. У нас, у суседзяў і ў сярэднім свеце. І палічым раз. Бярыце калькулятар. Сочым за рукамі. Лічбы сусветнага банку. У Беларусі ВУП у разліку на чалавека сёння каля $7,800. А колькі ў сярэднім свеце? Каля 13,100 на чалавека, амаль удвая больш. Гэта не кажучы ўжо пра ўзровень Польшы ці Літвы, там у 3-4 разы больш на чалавека. Таму возьмем хаця бы гэтыя 7,8 і 13,1. І вось абяцае наш прэм'ер вырасціць гэтыя 7 з чымсьці на 4,1% ці амаль на $320 на чалавека.
і хваліць сам сябе, маўляў, вось гэты 4,1, гэта ж вышэй за сярэднесусветныя 3,2. Які ж я малайчына. Але давайте помножим 13,1 на 3,2% і атрымаем амаль $420. Разумееце? У нас 320, у сярэднім свеце рост на 420. Калі вось так, ганарымся ці не? Хваліцца беларускім чыноўнікам дазваляе толькі вельмі нізкі ўзровень развіцця эканомікі, на фоне якога любыя колькі адсоткаў ужо скачок. Калі ж уявіць, што з такімі тэмпамі мы будзем развівацца і далей, а гэтага не будзе. Але калі ўявіць, то дагонім мы, не Польшу ці Літву, а проста сярэдні сусветны ўзровень праз 75 гадоў. А Польшу з Літвою гадоў праз 300. Вось такімі тэмпамі. Як? Натхняе? Не, рэальнасць, вядома, крыху больш складаная. Давайте намалюем. Трэба было б узяць паказнік ВУП па парытэце пакупніцкай здольнасці. Там у Літвы 50,1, у Польшы 46,6, а ў Беларусі 28,4. Ён, гэты паказнік, больш дакладны. І палічыць прагназаваныя тэмпы росту ў нашых суседзяў і ў нас. Вось толькі ў іх сапраўды прагназаваны. А ў нас сённяшні ўсплеск ВУП мае вельмі кволую, нездаровую базу ў нашай краіне. У аснове яе рост заробкаў праз нястачу людзей і ваенныя выдаткі Расіі. А значыць, за гэта хутка давядзецца плаціць. І плаціць дорага. А значыць, дагонім мы Польшу і Літву ніколі. Пры захаванні сённяшняй эканамічнай і не толькі палітыкі. І тэмпы росту вышэй за сусветныя тут вельмі слабое суцяшэй. Разумееце? Вернемся да навін. Кошты на кватэры б'юць новыя рэкорды. У Менску узятая вышыня $1615. У Берасці $992. І далей па сыходнай самы нізкі паказнік у Віцебску $759. І гэта ўсё рэкорды. У чым прычына? Усё проста. Грошай шмат, кватэраў мала. Спекуляцыйны рост заробкаў і доступ да крэдытаў прыводзіць да таго, што грошы на гэтым рынку раптам у лішку. А вось з прапановаю бяда. Ужо гадоў 5 урад спрабуе падняць аб'ёмы будаўніцтва, але не ідзе. Яно, наадварот, ледзь-ледзь, але падае. Вось і за першыя 7 месяцаў гэтага года здарылася маленькае, але падзенне, даслоўна на 1,5%. Але ўсё ж такі у мінус. Тут варта адзначыць два моманты. На 25 год ізноў збіраюцца павялічыць увод жытла. Ізноў. І другі. На нядаўнай нарадзе у галоўнага нашага будаўніка і географа, і памежніка, вядома, было прапанавана змяніць схему будаўніцтва жытла з дзяржаўным падтрыманнем. Калі раней гэта была аналагам далявога будаўніцтва, то цяпер думаюць будаваць цалкам за дзяржаўны рахунак і прапаноўваць чаргавікам ужо гатовае жытло. І ўсё нічога, але на запуск такога цыклу трэба знайсці каля $1 мільярда. І тады, вядома, папрэ. А пакуль тых, хто мае патрэбу ў жытле, больш за 500 000 чалавек. І з цяперашнімі тэмпамі забеспячэння скончыцца гэтая чарга праз 25 гадоў. А мы зноў будуем электрамабіль. Не смейцеся, але, здаецца, нейкі праклён лунае над гэтым праектам у Беларусі. Відавочна, нас хтосьці сурочыў. Нейкі Ілон Маск пастараўся. Баіцца, што мы перайдзем яму дарогу. Мяркуйце самыя. Жнівень 2017. Эксперыментальны ўзор электрамабіля на базе Джылі Акадэмія навук паказала чыноўнікам і паабяцала ўжо ў 2018 прадаць больш за 2000 штук. Праўда, сама Джылі сказала, мы тут ні пры чым. І мы супраць. Заціхла. Ліпень 21-го Міністэрства энергетыкі заявіла, што першую партыю выпусціць ужо да канца года. Прычым тут Мінэнерга? Загадка. Але далей, чэрвень 23-го, намеснік міністра прамысловасці заявляе, што ўзор прэзентуюць уже ў гэтым, 23-м годзе. І 3 лістапада ўжо прэс-служба Лукашэнкі сказала: «Усё, дакладна, ў снежні». Ага, як бы не так. І зноў заціхлі. У студзені ўжо гэтага года галоўны аўтааматар і асабісты сябар Ілона Маска заехаў на Білджы і
І зноў, яму нічога не паказалі. Да чаго гэта я? На гэтым тыдні зноў пачалі церабіць гэтую тэму. Генеральны дырэктар Бюджы таварыш Свідэрскі абвесціў, што ў студзені выпусціць узоры. Але сачыце уважліва. Над складанымі элементамі, чыпы, бяспека, рух працуе Акадэмія навук. Так, тая сама, што 7 гадоў таму ўжо дакладывала, быццам усё гатова, таварышы, можна ў серыю. Нагадаем, Лукашенка патрабаваў да 1 студзеня наступнага года ўжо серыйнай вытворчасці. Але ён жа і ровар беларускі убачыць вельмі хацеў. Памятаеце? Беларускіх рамеснікаў пастанавілі на гэтым тыдні крыху падраўнаць, нармалізаваць. Як даклаў нам міністр эканомікі грамадзянін Чабатар пасля нарады ў Лукашэнку, спіс дазволеных відаў дзейнасці скарацяць і пакінуць ім толькі аўтэнтычны, беларускі. А то, маўляў, вось варыць чалавек мыла і прадае. Ну які ён рамеснік? Што ён нясе беларускай спадчыне? Як міністр Чабатар змог вызначыць, што аўтэнтычнае, служыць захаванню беларускай культуры, а што не вельмі, без душы, чыста для грошай? Незразумела, але ёсць і сёе тое, што парадавала ў гэтай падзеі. Завяршаючы тэму, Лукашенка сказаў, цытую: «Трэба звярнуць увагу, ці не створыць прапанаванае рэфармаванне перадумовы для пераходу часткі рамеснікаў, кірункі дзейнасці якіх выбудуць з пераліку, у ценявы сектар». Адукоўваецца паціху чалавек, можа быць, нават атмасферу часам глядзіць, і ўсё правільна разумее. Ці хаця б здагадваецца, для чаго прывядуць ягоныя дзеянні. Так, такія рашэнні прывядуць толькі да таго, што кошты тых, хто пастановіць зрабіцца самазанятым, проста вырастуць. Ну а частка рамеснікаў, вядома, сыдзе ў цень. І мэта павялічыць збор падаткаў такім складаным спосабам не будзе дасягнута. Ну і наша пастаянная рубрика «Качанова». І ў ёй сёння славутая шакаладная фабрыка «Камунарка». Менавіта яна парадавала спажыўцоў навінкаю, цукеркамі «Залатая лірыка». Фішка якіх, цытата, «унікальны карамельны корпус з малочным водарам». І здавалася б, малайцы ж, могуць, нездарма ядуць свой хлеб шакалад'е. Але дзе там? Выданне «Сесідок» звярнула ўвагу на рэакцыю распешчаных беларусаў на гэтую шакаладную радасць. Навінка аказалася не вельмі і навінка. Залатая, але не лірыка, а лілея ад украінскай кампаніі «Конці» даўно пасмакавала беларусам. І так, яна таксама з такім жа унікальным карамельным корпусам. Скралі ідэю, брэнд, не пасароміліся гомельцы. Мне цікава, прэмію маркетолагам выпісалі за такое наватарства. Яшчэ адно пытанне. Калі ва ўкраінцаў іхняя залатая лілея загорнутая ў залатую абгортку, то ў нашых абгортка срэбна-нікелевая. Чаму? Можа, тут намёк на тое, што ў сярэдзіне не зусім і навінка, не вельмі золата? Як вы думаеце? Паліцняволеная Вольга Новікова, выйшедшая на волю, апавяла, што не атрымлівала паштовак. Лісты толькі ад блізкіх, маці, сястры, ад блізкіх сваякоў. Прапагандысты адразу падхапілі, маўляў, глядзіце, насамрэч ніхто ім, палітычным вязням, не піша, ніхто нікога не падтрымлівае. Ну і гэтак далей, паводле метадычкі. Но калі так падысці да пытання, то можна сцвярджаць, што ўсе забыліся не толькі пра Вольгу Новікаву, а яшчэ і пра Віктара Бабарыку, Сергея Ціхановскага ці Машу Калеснікаву. Яны ж таксама маглі б сказаць, што вось ужо 1,5 гады нічога не атрымліваюць. Ну так, можа быць, усё ж не пасылае і не атрымлівае. Гэта не адно і тое ж. Я ў СІЗА і калоніі атрымліваў шмат лістоў, паштовак, прывітанняў, але рэгулярна ў ліставанні з блізкімі сустракалася. А чаму ты не адказваеш таму? А вось гэта таксама напісаў 3 тыдні і чакае адказу. Нават я, не лічачы сябе палітычным вязнем, сутыкнуўся з паўнавартасную цэнзуру і думаю, што не атрымаў і паловы таго, што дасылалася мне. І што ўжо казаць пра палітычных? Там цэнзура працуе напоўніцу. Гэта гадка.
Спачатку абмежаваць корэспандэнцыю толькі з самымі блізкімі сваякамі, у найлепшым выпадку, а потым рабіць выгляд, што не, гэта проста ніхто не пісаў, проста пра цябе забыліся. Гнюснасць. Нармальная, дзяржаўная, чырвона-зялёная брыдота. Так выглядае сёння беларуская дзяржава, і гэтая мярзота ім там патрэбна. Патрэбная праз 4 гады пасля жніўня 20-го. Яны ўсё нешта спрабуюць даказаць такім пачварным чынам. Што гэта значыць? Яны адчуваюць сябе неўпэўнена, яны баяцца. Нашая салідарнасць – гэта самая страшная зброя. Так было ў 20-м, так ёсць і так будзе. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.